Чацвёртая агульная дыктоўка сёлета адбылася онлайн. Дыстанцыйны экзамен па беларускай мове сапраўды стаў агульным, бо аб'яднаў жыхароў нашай краіны, блізкага замежжа і нават Канады. Аднак калі вучнем мог стаць кожны ахвочы, то настаўнік быў адзін. Тэкст чытаў Александр Ильин, соліст гурта «Нискис». Я привык больше все-таки с людьми общаться, то есть видеть их глаза. Здесь, конечно, сложно было, когда диктант — это стресс. Кто так читает, ну разве так можно, куда она торопится, или наоборот быстро учительница, да? Думаешь, я бы стал бы сейчас всем прочитал бы, и все бы получили пятерки, десятки и так далее. З 9 варыянтаў магчымага тэксту дыктанта выбіралі самы загадкавы. Адаптаванае да адмысловага экзамену апавяданне Марыі Цітарчук прысвечана незвычайнаму здарэнню на панскім паляванні. На думку арганізатараў, тэкст дыктоўкі стане добрым анонсам арыгінальнага твора і нагодай пачытаць яго аўтара. Калі мы шукалі тэкст, мы хацелі, каб ён быў пра крані ці пра традыцыі нейкія беларускія. Таму звярнуліся да апавядання Марыі Цітарчук «Легенда пра аленя». І гэта такая ўжо шляхетная традыцыя была у тэме яе апавядання. Гатовыя дыктоўкі і удзельнікі праекта фатаграфавалі і адпраўлялі па электроннай пошце. Наступны этап – праверка, якой займаюцца прафесійныя філолагі. Кожную работу чытаюць мінімум двойчы. Тэкст быў не складаным, я лічу, таму што ў нас ёсць выдатнікі, у нас ёсць працы, іх дастаткова, якія мы ацанілі ў 9 і 10 балаў. І цікава, што да, прапіскі таксама ёсць на палях. Выбачайце, калі ласка, там за мой почерк, таму што пішу вельмі рэдка друкі, тым больш па-беларуску, але я ўсё роўна вельмі удзячна ўсім тым, хто прыняў удзел у нашым праекце «Агульная дыктоўка». Усяго ў агульнай дыктоўцы паўдзельнічала каля 1000 чалавек. За кожнага з іх на дабрачынны рахунак Міністэрства аховы здароўя арганізатары пералічаць 5 рублёў. Дадаткова такую ж суму перавядуць і за ўсе работы на 9 ці 10. Канчатковыя вынікі абвесцяць 19 чэрвеня у сеціве.